Щиро вітаю, господарство! І зновку запрошую вас у вандровку по малим белорусским речкам. Каб разом пашпацыраваць по их летних духмяных берагах. Бо надто ж прывабныя сёлета гэныя рачулкі ахвотна адорваюць вясёлымі дзяўбунамі, моцнымі рыбінамі, дзеляцца прыгажосцю роднай прыроды, ды і ўвогуле даюць такі натхнёны настрой, якога усім і жадаю, а таксама прыемнага прагляду. Ну што, сябры, працягваюць працаваць малыя рэчкі. Зараз паглядзім, хто там галавач, хутчэй за ўсё. Або глядзіце, жвіровы, мальгалічны перакат. І ўсё ж такі стаіць рыба яшчэ да гэтай пары у такіх мясцінах. Што там, галавач заблытаўся? Заблытаўся галавач у нас у расліннасці. Ай, о, вызваліўся, давай бушевать. Ну, невеличкий галавач якраз для такой рэчкі. І глядзіце, слухайте, сколько можно. Уже он ліпень, амаль што. А з яго яшчэ он малако цячэ, вода е. Да, цікава. Ну что, аккуратненько засекся. Хутенько я тут его сфотографовал, знял. Где головачек? А давай туди у затишок. О, там уже вельми моцное течение. Далей. О, вырашыў проверить перакат, и нечто атрымалася адразу ж. Так, ну добра. Еще крыху уперед треба пройстися. Ну во, привабная поворотка речки. Тут уже, конечно, нема такого жвірового дна, який любить галавач. Нема перакатика галечного. Але уже зараз, ближэй до сярэдзіны лета, галавач можа адстойвацца і ў больш ціхіх і глыбокіх месцах. Калі там нават карцяжак няма, расліннасць паднялася, ёсць там дзе схавацца, чым падсілкавацца. Таму варта праверыць і такую мясціну. Опа. О, як далёка кінуў, здаецца, адразу нехта зацікавіўся быў. Что не хочет наверх выходить, мабуть, нечто зачепилось там. Да, он цепляется. Ай. Ничего себе. О, блин, рослинность такая там. Трасса. Ай, все.
О, одна из самых таких перспективных кропок на этой речці все лето. Кожний раз, як я сюди приходив, нечто ловив. Ось приціробився і зараз можу спробувати. Спочатку вон вуси повожу. О, бачили? Ай, раз сказав, що кожен раз ловив, а у цей раз тільки холостий дзьобун отримав. Ай. А що не так зробив? А не ведаю, ну просто риба не так дзьобнула, як треба. Сама риба, блин. Риба виновата. Ну поспробую ще, але ж, блин. Максима накололася. І все. Коли з першого разу не взяв. Ну, тепер буду казати і думати, що ось у цій кропці завсюди були дзьобуни. Треба похмурне на дворику було. О, слухайте, криху далей прийшов. Прийшов криху далей. Вирішив зробити проводку ще одну. Я думаю, ну ми вже опошні. Бачите, що наробилося? Взяв головач. Так, і ще я його не взяв. Ось коли візьму, так можна вже буде казати, що ось на цій кропці кожен раз, як не прийду, ловлю рибу. О, добрая рыбина. Так, рукой возьму, как не заблытала мне у подхватнику. Надто добрая, или не надто трофейная, так что, ну что, беру, такая головня. Ничего себе беру, ничего себе беру. Ха. И он не надто-то хочет и браться. Но его все-таки у подхватника надо было взять. Где он там? Він вже оплив мене. З іншого боку зайшов у жулік. Іди вже сюди. О! Ну добрая рибина, слухай, все-таки. Все ж таки у этой гостине взял добрую рыбину. Фух. Ну во, черговий добрий подарунок від невеличкої речки. Ось такий пригожий головач, чи головень. Уже не к нам вот місцина это знайома. Это уже жума 4-й головач, якого я тут відпускаю. А гэтым вона вот самый буйнейший з усіх, яких тут догетуль ловив. Это уже под килограмм 200. Вон пошел. О! Развітався. Ну давай, головач, бывай здоров. Добрый день, лето. Ай, такий мощний дзьобун, а риба не засеклася. Як такое може бути? Ось я ж, здається, і не дернув, і не торгнув. Как вирвати її з пащі. Ай. А я его протягиваю объезжать и выведывать те местины, где у меня были
Все лето добрые, зловые, веселые дзьобуни. І о, бачите, в черговій місцині. Ну такий моцний був дзьобун, тут нічого не скажеш. Зараз поспробую ще такой повольной проводкой. Дрожнится так. О, пальцы. О, есть. І він плюхнув, схопив, у бок повів, я його отшов і сійшов. Ох, хитруга. Ось гэта хитруга, а не головач. Нічого собі, який бляха перехитрив вон другий кошелек. Кемлівим, бачите? Подобрав, заглянув у воду, занурився і тут же виплюнув. Думаю, ні, это не что інше. Это не хрущ и не бронзовка. А Вов взял на всплеск. Ай, невеличкий головачик. Зовсім невеличкий. Розпужає він эту містину зараз. О, ну ось такий о. О, слухайте, ще його молоки текуть. Вон робилося. До липені не ростуть. І до липені кохаються жулики. Ой. Да. Чекав я який-то більш такий важкий дзьобун. Ну, трапився невеликий зовсім головачик. Так. Ой, бляха-муха. Что ты тут наробил? Хочу кинуть, как надрыла. Как бы галину не зачепить. И солнце в очи. Ой, як в этих умовах приходится ловить. А этой головач на всплеску взял. Я только кинул. И он там крыху проплыл. А это воблер. И в этой спритний такий головачик схопив його. Ще одна рибина на вуси. Так, мабуть, треба сті до її, бо вона там зайшла у багаїні. О, торкається. Так, торкається, где-то тут она. О, все, есть рыбина. О, головачек, класс. Ну, такая рыбина. Прихожая, ладная рыбина. Так. Тише. Ты ж сидишь из 6 крючков, 2 тройных гапликов, сидишь литерально на одном. Ну, зараз я тебе сдыму тут и все. Ну, и пойдешь назад. Давай. Все, шибуй свое кубло.
перед вечорком. Не шмат часу было, але зловіць атрымалася. О, бачите, на кожнай рэчцы по 2 галаўня. Ух ты! Взял с поверхни, холера. Закинул ее. А он там на всплеск взял. Взял на плюх, привабил его. Воблер и плюхнулся. А я нечто так не удало. Недоречно нечто зробил. Ну вот не ведаю, что не так зробил. Нечто, мабуть, не так. Пакуль я по-ранейшаму ловлю вонагідны воблер в хайратине. Shallow Pilot плытководны, тому что нават калі і глубокі, больш-менш участак, але шмат расліннасці, і можна адразу сапсаваць месца, калі паставіць штось іншае. Таму ў любым выпадку спачатку трэба самы такі плыткаводны воблер. О, яго тым больш гаплікі прымагнічваюцца, і ён рэдка перахлёстываецца. Так, о, прымагніціў уперад, бачыце. А потым ужо магчыма штось іншае спрабаваць, што занураецца. Ну што, падымаўся уверх, каб яшчэ паспрабаваць тут прыямак вышэй пераката, і спыніўся у гэтай его мясціне, дзе двойчы галавач у мяне дзёб. Зараз паглядзім. Ну, думаю, што ён там, па-першае, не адзін быў, і калі той ужо накалоўся тады на мой гаплік і распавёў іншым, то можа яны ўжо забылі за гэты час, пакуль я хадзіў униз па рэчцы. Зараз паглядзім. Хтосьці яшчэ тут наважыцца схапіць гэтага хрушча, які плыве па рэчцы супраць цячэння. Нехта наважыўся. Але ж вы самі бачылі. Я не ведаю. Мне здаецца, у гэтай мясціне нейкія ці асабліва такія хітрыя, асцярожныя, асабліва кемлівыя галаўні, ці вялікія. Ну што, сябры, дзякуй, што пабылі са мной на вячэрніх рэчках. Парыбалілі разам галаўня. Літаральна 4 гадзінкі я павудзіў, 2 на адной рэчцы і 2 прыкладна гадзінкі на другой. Злавіў па 2 галаўня. Вы самі ўсё бачылі. Відовішчныя галаўнёвыя дзяўбуны, мае эмоцыі. Думаю, что я еще такі формат рыбаловлі попрактыкую, тому хутчэй за ўсё, што у гэтага відэа будзе працяг. Таму глядзіце далей.
Ну что, сябры, наша вандроўка і рачная рыбаловля працягваецца. Абраў я яшчэ адзін такі досыць утульны лагодны надвячорак. Не гарачы, не холодны, не ветраны, каб аказацца у той мясціне, дзе скончылася першая частка гэтага відэо. Зараз буду працягваць. Ну, вы уже звернули увагу, что ловлю я іншим вудзільным. Ну, бачно, хотя б по колеру, іншому колеру. Да, тое Басара Flex до 10 граммов я отложил пакуль и взял Wandrex Finesse Game 2 до 9 граммов. Тест прикладно аднолькавы, але строй у гэтага вудзільна больш такі хуткі, яно больш моцнае. Так. Чаму я так зрабіў? Таму што рэчкі ўжо досыць добра так пазарасталі расліннасцю, і галаўня там ці іншую рыбу. Приходится теперь процерребліваць праз гэта багавінне, ці не пускать там яго схавацца. Таму больш кароткае і моцнае вудзільна, оно лепей пасуе. У гэтага даўжыня, здаецца, 2,13, да. А у того 2,29. Ну, оно крыху далей кідае, але ўсё ж таки мягкаватае і доўгае. Больш даецца свабоды рыбе. Да, у тым годзе вось гэта вудзільна мне спадабалася. Добра так атрымлівалася ловіць розную рыбу. Слухайте, здаецца, на яго ж я і стронгу дастаў. Вялізную стронгу. Дало рады. Гэтая вудзільна. Таму ўжо на такой адносна невялікай рацэ нічога мяне не палохае. Ніякія трафеі. Хай толькі дзяўбуць. Ну, а кому цікава, то ў Беларусі снасці, прынады ды іншы рыбалоўны і турыстычны рыштунак можна прыдбаць у інтэрнэт-краме Salmabay. А па промакоду Валер заўсёды будзе зніжка. Ай, куды ён там у траву завёў? Ну, он же невялічкі. Я думаю, што я яго достану зараз. Тут поверху по этому багавінню яго працягнуў. О, холера, добра зайшоў. Давай, давай. А не, нормально. Справляюся пакуль. Тут можна, конечно, падысці, але і так узяў. Узяў у гэтага невялічкага галаўня. Стабільна працягваюць вусы працаваць. І дораць вусы разом з рэчкай, з вадзініком дораць такіх галавачыкаў прыгожых, жвавых. Опа. Вельмі добра на рэчцы. Ідзем далей. Слухайте, зноў гэтая галіна мне перашкаджае.
Уже ні одного головня я тут каля яе зловіў. Але не заўсёды атрымоўвалася трап накінуць, каб прынада не павісла. Як зараз на галіне сухой. Ну, добра упала вода. Можна в ботах падысці і зняць. Паспрабаваць прынамсі той воблер зняць. Так, дай-ка я як-то так зачеплю. Опа, все. Ой, як у меня атрымалось. Просто зламаў галіну і все. Сухая яна казалася, вельмі сухая. Просто хрустнула. Ну, добрые такие лаужи на распалку. Спыніўся ў крыху перадохнуць. Давайте пакуль адкажу на пару ваших пытаний. Цікавіліся у мяне падхватнікам. Дам я спасылку на гэтую модель у апісанні да гэтага відэо. Вельмі такі зручны падхватнік, карыстаюся я ім ужо шмат гадоў. Адзін быў згубіў, гэта у мяне, здаецца, другі ці нават трэці. А пыталіся канкрэтна, як я мацую яго да заплечніка. А вот таким чынам элементарным. Ён мае вось такую петлю резинку. Я просто так яе за шлейку перакидываю, потым туды прасоўваю заплечнік і все. Ён у мяне заўсёды на пагатове за плячом. Яшчэ одно пытанне уже ў чарговы раз было пра павадкі. Як я привязываю до плеценага шнура павадок. Некалькі разоў я ўжо гэта паказваў, таму зараз хуценька. Павадкі я навязываю зарань. Звычайна стараюся так рабіць. На спецыяльную такую павадочніцу, яна у мяне у заплечніку. А потым на рыбалоўлі, калі трэба, я просто здымаю і привязываю на плецены шнур за петлю. То бок, вось такі у меня павадок даўжынёй прыкладна 30-35 сантиметров. С одного боку привязана за шпилька карабін, а з другого зроблена петля узлом 8. І да яе я привязываю шнур. Так я ўжо раблю вельмі давно, карыстаюся такими павадкамі шмат гадоў, давольны, і іншыя вузлы я ўжо нават не разглядаю. Ніякія там морквы, якія ўсё раяць выкарыстоўваць. Ну, мне падабаецца менавіта так, а вы глядзіце самі. Ну во, глядзіце, чым скончваецца мой чарговы надвячорак на рэчцы. Во, таким акунём капрызілі галаўні, але пацешыў напаследак акунёк. Дзякуйся, бручок, зноў ты выручыў. Ну што ж, спадарства, вось пад гэтае
несконченные и бадзёрыя птушыныя пошчакі у прыгожай мясціне на беларускай рэчцы буду з вами развітвацца. Вельмі ўдзячны вам, што былі разам падчас усіх маіх рачных вандровак. Увесь час адчуваў я вашу падтрымку, і гэта памагала мне і рыбаліць, і рабіць, спадзяюся, цікавыя відэа. Што будзе далей? Ну нешта ж будзе, паглядзім. Мо яшчэ калісьці і крыху пашвэндаюсь па рэчцы, але ўжо столькі вандровак пешу наўрад ці будзе. Больш ужо буду лавіць з чоўніка, а магчыма нават паспрабую і з вудай пасядзець на беразе. Таму заставайцеся разам з вандроўшчыкам. Хто не падпісаўся, падпісвайцеся. Ну, вядома ж, калі вам падабаецца тое, што я раблю, цісніце падабайкі. Усяго вам добрага і да новых хуткіх сустрэч. Нечыпар Чарнушевіч, сонца пах. Калі скарга на вачох навісне, калі ў грудзі сівы сум запаў, прытуліся вуснамі да лісця і ўдыхні ў сябе сонца пах. Набяры бліскучых кос у бярэм'е, як вяночкам імі твар абвій, і пазнаеш, што гавораць дрэвы, пульс жыцця учуеш у травы. А ў сэрцы новае агніва шлях імкненнем вызеленіць у яр. Закрасуе тваіх думак ніва, дзе гайдаўся сухі бур'ян. Так папросім сілы свайго сонца, каб бяскрайнасць думкай паланіць, абарваць таемнасці заслону і згарэць у барацьбе агні. Каб на попеле тваіх жаданняў вырас заўтрага кудравы лес. Дань прыгожаму хутчэй аддайма, покі ў думках не засела тлень. Калі скарга на вачох навісне, калі ў грудзі сівы сум запаў, прытуліся вуснамі да лісця і ўдыхні ў сябе сонца пах.